Мы рады вітаць вас, сябры! Як звычайна, ў нядзелю вас чакае нацыянальны хіт-парад на тэлеканале «Беларусь-3». Толькі ў нас беларускія народныя песні пачынаюць гучаць у новых, сучасных аранжыроўках, а вы галасуеце за іх на нашым сайце www.беларусь.бай. Тыдзень падышоў да заканчэння, і гэта значыць мы, Вольга Сацюк і Кірыл Ермакоў, зараз будзем пералічваць вашы галасы. Хутка даведаемся, каму з хіт-парадаўцаў на гэты раз пашанцавала больш. Заставайцеся з намі, слухайце і галасуйце за любімыя песні. Ад тыдня да тыдня песні блукаюць па нашым хіт-парадзе, а потым ўсё ж некаторыя накіроўваюцца на выхад. На жаль, сёння вынік даволі прадказальны, і за нястачы галасоў на выхад нам прыйдзецца праводзіць Вольгу Змуршчык. Слухаем і развітваемся. Тыдзень таму я прадказваў паспяховую будучыню для Анжалікі Пушновай. Трэба прызнаць, аракул з мяне так сабе. Сёння яе песня апусцілася на апошнюю прыступку хіт-параду. Можа, наадварот, прадказваць яшчэ горшы вынік, і тады справы значна палепшацца? Светіць месяц, светіць ясны, а за рэчкі новенький гулять. Пусти няне, моя мати, я там долго не буду. Заспявае соловейка, я яго послухаю. Светить месяц, светить ясный, а зорочки мигатят. Не пускай соловейку слухати. Ой, калі ж ты, соловейка, перестанеш цокати. Соловейка, тёлкаў, тёлкаў, дочка плаче.
вясёлыя хлопцы з гурта «Дэвайсы» знайшлі нейкі сакральны сэнс у лічбе 13. Ужо не першы тыдзень гурт не рухаецца з месца і не надта турбуецца за свайго становішча. І праўда, хвалявацца трэба фанатам гурта. І больш актыўна галасаваць на сайце www.беларусь.бай. С край села, две лебедки сели, одна хату подмяла, а другая сени. Одна хату подмяла, а другая сени. Раней мы здзіўляліся таму, што ўсе дэбютанты хіт-параду ў першы тыдзень чамусьці апынаюцца менавіта на 12-м радку. Мы не ведаем, як гэта патлумачыць. Але сёння правіла не абышоў нават Уладзімір Пугач. Трэба сказаць, ад гэтага артыста мы чакалі значна большага. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду. Гуляла і рвала зялёную траву, шипала, кидала аж под ворота. Не смейся, казача, что я сирота. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду. Зеленую траву. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду. Гуляла і рвала зеленую траву. Не бойся, дзяўчына, сватаць не прыйду. Поеду Россию, покраще найду. Объехал Россию, села, города, не встретил такую, як ты, сирота. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду. Гуляла і рвала зеленую траву. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду. Гуляла і рвала зеленую траву.
сирота. Ой, вийшла дзяўчына заплаканая, по личику видно засватаная. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Мы, конечно, можем штотыднёва хваліць гурт Янкі за небанальны гук. Але, шчыра кажучы, сёння музыкантам няма чым ганарыцца. Песня ў мінусе на 3 прыступкі і на выніковым 11-м месцы. Сябры, я не ведаю, чаго вы там сабе расслабіліся. Але ж трэба неяк вяртацца ў тонус і галасаваць больш актыўна. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога. Казак молоденькі не зробіць нічога. Казак молоденький не зробить нічога. Мужная дзяўчына, як рыбіна ўецца. Казак молоденькі стаіць ды смяецца. Казак молоденькі стаіць ды смяецца. Дам табе, дзяўчына, 3 рублі на мыла, 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. Намывайся, пивом запивайся. Чтоб маті не знала, з ким ночь ночевала. Чтоб маті не знала, з ким ночь ночевала. Былі перыяды, калі песню Крысціны Святлічнай кідала па хіт-парадзе, як той лісточак ветрам. Тыя часы мінулі, і зараз Крысціна свайго становішча не змяняе. Яна сёння зноў на 10-м радку. Так, канешне, спакайней, бо калі без перапынку скачаш туды-сюды, так можна і даскакацца.
Вишньовий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла, прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я ішла одна, а ён другую провожав. Oh, yeah. Доню моя, не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч, чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза. Коса расплецена таму, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я ішла одна, а ён другую провожав. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я ішла одна, а ён другую провожав. Oh, yeah. Можа камусьці і спакайней сядзець на адным месцы, але толькі не Кірылу Ермакову. Для яго прагрэс справа вельмі важная, але пакуль гэты рух спыніўся на 9-м месцы хіт-параду. І Кірылу застаецца чакаць больш зручнага моманту для прасоўвання наверх. Свети, свети, сонейка, как нам было тепленько. Ой, да, ой, да, рей. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой, да, рей, ой, да, рей. Каля наших хлябаров, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Каля наших хлябаров, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой, да, люлі, ой, да, люлі.
На жаль, і Алену Гришанову сьогодні віншаваць асабліва няма з чым. Як мы тут не танчым, як не заклікаем вас падтрымаць Алену, а яе танцевальны хіт чамусьці толькі страчвае пазіцыі. Сёння ў спявачкі 8е месца, і пакуль мы рыхтуемся да традыцыйных скокаў, нагадаем вам пра наш сайт www.3belарусь.бай. У нашым хіт-парадзе ўсё як у жыцці. Хтосьці губляе, а хтосьці знаходзіць. Вось і Александр Патліс нечакана для сябе знайшоў галасоў ажно на 4 лішнія прыступкі і апынуўся на 7-м месцы рэйтынгу. Хочацца верыць, што далей рух спевака працягнецца ў тым жа напрамку. Соніка заходзіць, вокны паглядае, паўнюк на ганулю скоса пазірае. О, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. О, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Як тая цяцера, што лятаць не хоча, гэтак маё сэрца за табой лякоча. Як я колёсы, што летать без маси, я до цябе прилип, як свинья до грази. Як я колёсы, што летать без маси, я до цябе прилип, як свинья до грази. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок же высок, як лапаць на печы, а ты мне ўсё кажаш, што я не да рэчы. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой,
перабежчыкі хіт-параду, хлопцы з гурта «Дразды» зноў кудысьці імкнуцца. Вось толькі напрамак здзіўляе. Я б яшчэ зразумеў, калі б яны перакідвалі свае манаткі па прыступцы ўверх, а ў «Драздоў» чамусьці наадварот. Мінус адна прыступка і выніковае 6-е месца. Дразды одну прыступку страцілі, то моя песня яе наадварот дадала. Як кажуць, дробязь, а прыемна. Спадзяюся, што з вашай падтрымкай горліца ўсё ж расправіць крылы і ўзляціць на самы верх хіт-параду. А пакуль буду цешыцца 5-м месцам у рэйтынгу. Посылала горлика по воду.
чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять. Яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див на село і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго, яна любка. Гей-є, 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 гей-є. Яна пойде, гей-є, замуж за яго, гей-є. До верхніх радкоў хіт-параду мы пакуль што не дабраліся. А галоўнае дзіва ўжо адбылося. І не надта тое дзіва прыемнае, асабліва для Георгія Калдуна. Галасоў у яго сёння менш, чым звычайна. І нездарма кажуць, што самае крыўднае месца ў любым спаборніцтве якраз 4-е. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою. Приплили до бережочку, приплили до бережочку. Дай посели на жвірочку, дай посели на жвірочку, написали по листочку, написали по листочку. Няхай дома не гарують і пасагу не готують. Ти свой пасах прогуляла, ти свой пасах прогуляла. З казаченьком размаўляла, з казаченьком молоденьким под кусточком зелененьким, под кусточком зелененьким. Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою, а я следом за тобою. А вось і тая, хто выціснуў Георгія Калдуна з тройкі лідараў. Спявачка, якая супярэчыць словам сваёй жа песні. Яе лёс у хіт-парадзе ні сумным, ні нудным не назавеш. Наталля Камісарава ішла да свайго поспеху, можа, і не хутка, але вельмі ўпэўнена. Праз тыдзень мы паглядзім, як далей будуць развівацца падзеі. Зелене листья,
зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте. А вось і самае прыгожае вяртанне тыдня. Калі першую прыступку хіт-параду акупаваў вы ведаеце хто, то другое месца па праве належыць Яне Старцавай. І сёння спявачка зноў запэўніла ў гэтым і сябе, і гледачоў. А можа, з прыходам вясны ў вас зноў прачнуўся рамантычны настрой? За кого я сохну, за кого я вяну, прийде вечорочок, на кого я гляну, гляну на колечко, заболит сердечко, гляну на другого.
Сябры, калі так пойдзе далей, нам прыйдзецца ўводзіць у рэйтынгу одно пазаконкурснае месца спецыяльна для Сергея Славянскага. Усё роўна музычныя баталіі адбываюцца па ўсім хіт-парадзе апроч першага радка. А Сергей на вяршыні ўжо колькі тыдняў адчувае сябе як дома. Ой, не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы сявіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Я любіў цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Ой, палова ўсіх садоў цвіце, ой, палова асыпаецца, палова з тых замуж ідзе, а палова разлучаецца. Палова з тых замуж ідзе, а палова разлучаецца. Сябры, вось такім быў музычны тыдзень на тэлеканале Беларусь-3. Вынікі падведзеныя, і зараз мы абнуляем галасы, каб зноў пачаць усё спачатку. Не забывайте про наш сайт www.беларусь.бай и падтрымлівайце родную музыку. Вынікі новага галасавання будзем разам з вами падводзіць праз тыдзень. А пакуль пакідаем вас у кампаніі новай удзельніцы. Да музычнага спаборніцтва далучаецца маладая, але вельмі модная зараз спявачка Кейсі. Слухайце і вырашайце, ці вартая песня вашай увагі. І на гэтым усё. Добрага вам настрою. І прыгожых песень. Бывайце! Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку, вышивала